Гарады, як і людзі, разам з лёсам гісторыі роду маюць свой, адметны ад іншых твар. Так і Мазыр. Ён па знешняму выгляду не падобны на іншыя беларускія гарады. Горад на зялёных адхонах, з ярамі, над якімі хіляцца дрэвы, з цукровай беллю старых цэркваў і манастыроў праз сеть галін. Яго можна параўнаць з Кіевам. Падабенства і сапраўды незвычайнае. Правда, ўсё тут крыху меншае. І стромы, і вёжу касцёлаў, але нешта агульнае, мяккае, сціплае і добрае. Яно тут. І старажытнасць таксама тут. У даўнія часы два браты, выхадцы з Кіева, пасяліліся на дзікім горным беразе Прыпяці, месцы, як аказалася, зручным для іх промыслу. А займаліся яны нарыхтоўкай рыбінага тлушчу. Аднак нядоўга яны жылі ў згодзе. Старэйшы зненавідзеў малодшага за хуткае ўзбагачэнне. Далейшае сумеснае жыццё было немагчымым, і малодшы брат вырашыў адсяліцца ад зайздроснага родзіча на новае месца і патрабаваў сваю долю тавара. Старэйшы адмовіўся дзяліцца і звярнуўся за дапамогай да мясцовай чараўніцы. Яна сабрала полчышча цёмных духаў. Бой быў няроўны, і малодшы брат павінен быў загінуць ад вядзьмарскіх сіл. Выратавала яго прыгажосць. Чараўніцу так захапіла знешнасць малодшага, што яна прапанавала яму мір. Старэйшы на гэта люта адрэагаваў, маўляў, мой жыр, маецца на ўвазе тлушч. Я не дам яму ні меркі. З таго часу і пайшло звацца месца Мажыр. Інакш кажучы, Мазыр. Гэтую даўнюю легенду і лічаць верагоднай. У ёй бачыцца гісторыя, старадаўняя і загадкавая, і колькі гадоў гораду дакладна ніхто не ведае. Праўда, упершыню Мазыр узгадваецца ў 1155 годзе ў іпацеўскім летапісе. Гэта хіба што адзін з усіх беларускіх гарадоў захапілі манголы ў 1241 годзе, а праз 3 стагоддзі Мазыр спапяліла маскоўскае нашэсце. Стоячы над археалагічным раскопам на Спасскай гары, міжволі бачыш карціну крывавай сярэдзіны 17 стагоддзя. Тады ў Мазыр увашлі казакі. Хмельніцкі марыў уключыць Падняпроўе і Палесе ва ўкраінскую дзяржаву. На вызваленне горада скіраваўся гетман Вялікага княства літоўскага Януш Радзівіл. Сведкамі часоў казаччыны стаяць муры колішняга бернардзінскага кляштару, у храме якога ад 1865 года пачаў дзейнічаць праваслаўны Свята-Міхайлаўскі сабор. Вытанчаная пластыка барока кажа сама за сябе. Нібы ветразі, выгінаюцца муры яго фасаду, разбягаецца шыхтом пілястраў ды вокнаў. Гэта найбольшая архітэктурная рэліквія Мазыра. З другога боку дарогі захаваўся яшчэ адзін шыкоўны помнік – касцёл цыстэрыянак. Адрэстаўраваны, ён стаіць над самой Прыпяццю, глядзіцца ў воды ракі. На жаль, гісторыя не захавала нам імёнаў дойлідаў, якія на працягу 2 стагоддзяў фарміравалі гэту гістарычную плошчу. Аднак час усё ж злітаваўся над намі. Дазволіў сузіраць і сёння былую прыгажосць і непаўторнасць мазырскіх храмаў. З канца 16 стагоддзя абвастыралася барацьба двух асноўных напрамкаў хрысціянства – праваслаўя і каталіцызму. Суіснаванне хрысціянскіх канфесій на тэрыторыі Беларусі не заўсёды працякала мірна. Канфлікты былі, была сапраўдная барацьба за душы. Распораз гэтай барацьба была крывавай. Памешчыкі-аскеркі, тады яшчэ праваслаўныя, абаранялі аднаверцаў ад каталіцкага духавенства. З іх дапамогай гараджане вялі барацьбу супраць базільянскіх манахаў, якія спрабавалі асесці ў горадзе. Ёсць паданне аб тым, як быў закрыты для каталіцкіх манахаў горад Мазыр. Вакол базільянскага кляштару рос вялікі лес, дзе вадзіліся нават мядзведзі. Непадалёк ад манастыра жыла прыгажуня. У яе закахаліся адразу ігумен і манах. Дзяўчына аддала перавагу манаху. Дазнаўся аб гэтым ігумен і задумаў забіць манаха. Прывязаў яму на шыю камень
і кінуў інака ў азярцо. Праз некаторы час купаўся там мядзведзь. Ён выцягнуў цела на бераг, але не крануў яго. А потым манаха знайшлі людзі і даведаліся, хто яго забіў і за што. Пасля таго, як сведчыць легенда, па загаду Мікалая I за бясчынства манахаў кляштар і базіліянскія прыходы ў Мазыры былі закрыты. У 17-18 стагоддзях у Мазыры знаходзілі прытулак манахі розных каталіцкіх ордэнаў. Яны спадзяваліся перанесці сваю веру на мясцовае насельніцтва, якое ў большасці заставалася праваслаўным. Аднак асабліва актыўна каталіцызм пачаў пранікаць на Мазыршчыну пасля таго, як у 1615 годзе Сігізмунд III выдаў фундуш для першага касцёла ў горадзе. А праз 30 гадоў мазырскі палкоўнік Стэфан Лоска запрасіў у горад бернардзінскіх манахаў, для якіх быў пабудаваны драўляны касцёл і кляштар. Непадалёк ад Мазыра у брагінскім графстве заставалася езуіцкая місія. А яшчэ праз 10 год, у 1654 пачалася вайна Рэчы Паспалітай з Расіяй, і адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі, Мазыр, цяпер не можа засведчыць аб сваёй гісторыі помнікамі, старэйшымі за 18 стагоддзе. Бо ў другой палове 17-га горад быў практычна сцёрты з твару зямлі, а яго насельніцтва поўнасцю перабіта. Хутчэй за ўсё, Мазыр быў зруйнаваны падчас так званага прыпяцкага рэйду маскоўскага ваяводы Валконскага. Пасля таго, як захопнікі былі выгнаны з Мазыра, сур'ёзна абмяркоўвалася пытанне скасавання такой тэрытарыяльнай адзінкі, як мазырскі павет мінскага ваяводства. Але ўжо ў 1678 годзе у гэтую справу ўмяшаўся легендарны выратавальнік Еўропы ад мусульманскага нашэсця, кароль польскі і вялікі князь літоўскі Ян III Сабескі. Менавіта тады, кажучы сучаснай мовай, Мазыр быў уключаны ў дзяржаўную праграму па аднаўленні поўдня і ўсходу Беларусі. У той час самым магутным шляхетным родам на землях Мазыршчыны быў род аскеркаў. Спачатку яны былі праваслаўнымі і вялі адкрытую барацьбу супраць каталіцкага духавенства. Недзе ў першай палове 17 стагоддзя аскеркі перайшлі ў каталіцызм. Хаця сям'я заўсёды адрознівалася талерантнасцю. Жонкай аднаго з прадстаўнікоў фаміліі, Антонія, была Ганна з Грабоўскіх, род якой ледзь не адзіны шляхецкі род у Рэчы Паспалітай, які захаваў вернасць кальвінізму. Згодна з шлюбнай дамовай, Антоній быў павінен хрысціць аднаго з іх сыноў у матчынай веры. Другая палова 18 стагоддзя. Гэта эпоха ваяўнічага езуіцкага фанатызму. Нягледзячы ні на што, Антоній выконвае шлюбную дамову. Яго сын быў ахрышчаны па кальвінісцкаму абраду, і гэта выклікала абурэнне езуітаў. На сойме прымаецца закон, па якім пераход у іншую канфесію караецца смерцю. Скандал, які паднялі на ўсю краіну езуіты, удалося патушыць, але Антоній Аскерка не вытрымаў нервовага ўзрушэння. Яшчэ да канца соймавага рашэння ён памёр. 5 яго сыноў хочуць адпомсціць езуітам і ў процівагу гэтаму заснаваць у Мазыры буйны кляштар бернардзінцаў. І гэта ім удалося. Самая магутная сям'я павету павінна была пакінуць аб сабе памяць, прычым памяць на стагоддзе. Такой памяццю магло быць нейкае грандыёзнае будаўніцтва, напрыклад, буйнейшы для горада храм. Мазыр да 20-го стагоддзя лічыўся невялікім горадам, а храм, задуманы дзецьмі Антонія Аскеркі, быў больш за ўсіх, існуючых у акрузе. З ім мог паспаборнічаць толькі храм Юравіцкага кляштара. Колькі гадоў доўжылася будаўніцтва, цяпер ніхто ўжо не ведае. Але фактычна гэты храм можна назваць сімвалам адроджанага з руін і попелу Мазыра. Мазырскі свята-міхайлаўскі сабор – адзін з лепшых будынкаў, якія даводзілася бачыць на Беларусі. Гэта быў 1745 год. Пры маршалку Рафаілу Аскерку на фундаменце старога касцёла пачаў узводзіцца новы, каменны. Будаўніцтва працягвалася даволі доўга. Потым былі частыя перабудовы, якія прывялі да змен першапачатковы праект. Да 70-х гадоў 18 стагоддзя
Касцёл быў у асноўным завершаны і асвечаны. Гэта збудаванне ўяўляе сабой трохнефавую і дзвюхвежавую базіліку. Але больш познае завяршэнне вежаў вызначае іх шатровую форму. Яны выкананы ў стылі іншым, чым увесь асноўны аб'ём пабудовы. Вежы касцёла, што былі спачатку барочнага характару, цяпер перабудаваныя ў стылі класіцызму. Але агульныя рысы барочнай базілікі захаваліся. Сёння скляпенні аздоблены арнаментальным фрэскавым, заўважце, некаталіцкім жывапісам. Пяцігранная алтарная частка аддзелена іканастасам. Пад алтарнай часткай знаходзіцца крыпта. У ёй хавалі заможных і найбольш паважаных месцічаў мазыра. Кладка выканана з чырвонай цэглы. Муры фантастычна тоўстыя. А для палёгкі, лепшага рэзанансу і вентыляцыі уся тоўшча праточана калодзежамі і хадамі. Ва ўсім відаць розум дойлідаў, прастата, мэтазгоднасць і дакладнасць. Манастыр, пабудаваны аскеркамі, аказвае вялізнае культурнае ўздзеянне на насельніцтва Мазыршчыны. Тут была створана першая бібліятэка, самая вялікая школа, дзе вучні спасцігалі не толькі пра мудрасць навук, але мелі свой тэатр. Была тут і прытулак бальніца. Пабудаваўшы гэты храм, сям'я аскерак не толькі увекавечыла памяць аб сабе, але атрымала вышэйшую ўзнагароду і гонар. Пад храмам знаходзіцца пахавальня аскерак. Ад сямейнага магільнага склепа аскеркаў засталіся часткова пашкоджаныя мармуровыя пліты. Справа ў тым, што ў пачатку 20-го стагоддзя фамільным захаваннем падрабязна цікавіліся бальшавікі. Відаць, яны спадзяваліся знайсці ў склепе нейкія скарбы. Але ж вядома, што заможных аскеркаў хавалі па традыцыі ў адзенні манахаў-пілігрымаў, практычна ў жабрацкім рыззі. Жанчынам усталёўвалі вельмі прыгожыя пліты, а мужчынам больш строгія, простыя, гранітныя. На іх фамільны герб і мінімум звестак аб нараджэнні і смерці. Сёння мы не ведаем, колькі тут было пахавана членаў сям'і, але тым не менш гэты храм з'яўляецца сімвалам, жывым напамінам ад некалі праслаўленым родзе, што верна служыў бацькаўшчыне. Сабор у Мазыры – гэта толькі частка спадчыны рода аскеркаў. Па ўсёй Беларусі, а гэта Ельск, Нароўля, Юравічы, Ашмяны, Нарач, Слуцк, высяцца храмы, якія будавалі аскеркі і былі фундатарамі будаўніцтва разам з каралямі. Самымі актыўнымі сваёй дзейнасці былі манахі-цыстэрánцы. Цыстэранскі ордэн быў заснаваны ў 1098 годзе ў Францыі па ініцыятыве святога Роберта. Асноўныя прынцыпы манаскага жыцця былі ўзяты заснавальнікам у бенедыктаўцаў. Паводле легенды, святы Роберт і 20 манахаў, якія шукалі месца для першага кляштара, пачулі з нябёс слова «цыстэрцум», што азначае «застанься тут» на латыні. Там і быў пабудаваны першы кляштар, названы паводле пачутага загаду. З тых часоў манахі завуцца цыстэрánцамі. На тэрыторыі Беларусі цыстэрыянцы з'явіліся ў 1711 годзе. Менавіта ў гэтым годзе святар-цыстэрыянец Бенедыкт Ражанскі прыехаў на Мазырскае Палессе. У прыгарадзе Мазыра, у вельмі маляўнічым месцы на правым беразе Прыпяці, ён вырашыў заснаваць мужчынскі кляштар. У 1744 годзе у даліне Анёлаў, так звалася гэта месца, быў заснаваны і жаночы кляштар цыстэрыянак. Гэта быў адзін з першых на Беларусі жаночых кляштараў ордэна цыстэрыянцаў. Ён быў дастаткова элітным. У яго маглі папасці прадстаўніцы толькі самых знатных і заможных сем'яў. Магчыма, гэтым і тлумачыцца тая выключная ўвага, з якой да манастыра адносіліся як каралі, так і прадстаўнікі самых вядомых фамілій. Адсюль тая фантастычная хуткасць, з якой быў пабудаваны ўвесь кляштар. Праз год быў узведзены касцёл, цудоўны помнік архітэктуры позняга беларускага барока. Познее з'яўленне на пачатку 16 стагоддзя каталіцкага духавенства на тэрыторыі Мазыра можна тлумачыць некалькімі прычынамі. Аддаленасцю рэгіёна ад буйных каталіцкіх абшчын і адначасовай блізкасцю да праваслаўнага Кіева.
можна яшчэ і тлумачыць вялікай колькасцю праваслаўных буйных шляхт, як лоскі, аскеркі, горваты. Але з цягам часу пазіцыі касцёла на Палессі ўзмацняліся, што прывяло да яго росквіту ў 18 стагоддзі. Што да касцёла, захаваўся ягоны агульны карабель і ўваходны бабінец, аналагічны таму, які быў у жаночым кляштары. Сапраўдны яго выгляд вядомы па фотаздымках пачатку 20 стагоддзя. Храм уяўляў сабой барочную трохнефавую базіліку з увагнута пукатым галоўным фасадам, а над цэнтрам даха меўся магутны купал. Але хутчэй за ўсё гэты купал несапраўдны і з'явіўся ў выніку перабудовы касцёла пад праваслаўную царкву. Вось гэтая сцяна таўшчынёй 2 метры. І гаворыць за тое, што касцёл быў не толькі культавым духоўным збудаваннем, але і меў абарончае значэнне. Гэта быў дадатковы шчыт ад набегу ворагаў. Касцёл аднанефавы з трохграннай алтарнай часткай і высокім двухсхільным дахам. Галоўны ўваход праз нізкі 5гранны тамбур, дэкарыраваны лапаткамі. Прастора інтэр'ера падзелена на 2 паверхі. Прэзбітэры вылучаны арачнымі праёмамі. Сцены ўпрыгожаны шматслойнымі карнізамі, пілястрамі, нішамі. Каталіцкая вера на Мазыршыне зведала часы залатога росквіту і спазнала боль зняваг у гады нецярпімасці да ўсяго каталіцкага з боку расійскіх царскіх уладаў, калі зачыняліся касцёлы і кляштары. Другі віток праследавання за веру адбыўся, як вядома, у часы ваяўнічага савецкага атэізму. У выніку гэтага да 1990 года на Мазыршыне не працавала ні адна каталіцкая святыня. За сваю больш чым 250-гадовую гісторыю храм паспеў пабыць і сховішчам, і інтэрнатам, і спартыўнай базай. Апошнім часам тут размяшчалася музычнае вучылішча. Будынак, які быў узведзены ў 1745 годзе, быў пашкоджаны часам. Вада ды вецер рабілі сваю знішчальную справу шмат гадоў, а былыя нядбайныя гаспадары не вельмі клапаціліся пра культавае збудаванне. У 1991 годзе пачалася рэканструкцыя парафіяльнай святыні. Работы было шмат, трэба было умацаваць падмуркі, разабраць дабудаваныя паверхі, закласці прарэзаныя вокны, зрабіць новы дах. Зусім іншы лёс напаткаў мужчынскі кляштар, які да гэтага часу выкарыстоўваецца не па прызначэнні. Ён падтрымаўся ў Мазыры да сярэдзіны 19 стагоддзя. У 1864 годзе кляштар быў скасаваны. Пачалася вялікая бюракратычная справа аб вызначэнні яго далейшага лёсу. Былі прапановы перадаць праваслаўнай пятніцкай царкве, былі прапановы прадаць. Да 1928 года яшчэ існавалі ў нязменным стане кляштарныя будынкі. Аднак сёння ў гэтых памяшканнях працуе мэблевая фабрыка. І аб былым велічы мала што сведчыць. І ўсё ж праваслаўе намнога раней усталявалася ў Мазыры, чым каталіцкая царква. На тое былі сацыяльна-эканамічныя прычыны, якія склаліся ў краіне пасля шматлікіх уній з польскай каронай. Ды імкненне як мага мацней супрацьстаяць знешняй небяспецы вымушала ўлады Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай рабіць уціск на праваслаўную царкву, а яна была схільная падтрымаць Маскву. У сённяшнім выглядзе Мазыра прысутнічаюць элементы каталіцкай і праваслаўнай архітэктуры, бо дабудоўваўся ён ужо як праваслаўны у час панавання расійскай імперыі. Адсюль і змяшэнне стыляў, у якіх дамінуе позняя барока. Барочны эстэтычны светапогляд вырас як рэакцыя на ўскладненне грамадскіх адносін у Еўропе 16-17 стагоддзяў. Мастацтвазнаўства разглядае барока як мадэрн 17 стагоддзя, а ён увабраў у сабе становішча і клопаты тагачаснага свету. З'явіўся рэакцыяй на распаўсюджанне рэфармацыі і ерасей, быў водгукам крайніх пазіцый і ідэйнай барацьбы. Сабору было наканавана стаць цэнтрам адроджанага праваслаўя на Палессі. Аднак рэвалюцыі, якія ішлі ўслед за Першай сусветнай вайной, адлажылі гэты працэс, упісваючы чорныя старонкі ў гісторыю храма.
І ўсё ж першым каталіцкім культавым збудаваннем у мазырскім старостве быў касцёл, які таксама носіць імя архангела Михаіла, заступніка горада. Надзейнай крэпасцю быў свята-міхайлаўскі храм. Аб гэтым сведчыць вінтавая лесвіца часоў сярэднявечча, важны элемент абароннага значэння. Збудаванне такіх лесвіц было пралічана да міліметра. Уздым па ёй здзяйсняўся па гадзіннікавай стрэлцы. Звярніце ўвагу, у які бок яна закручваецца. Непрыяцелю знізу вельмі цяжка нанесці удар, калі меч у правай руцэ. Затое абаронца зверху без перашкод паражаў ворага. Як каталіцкі, гэты храм дзейнічаў да першага нацыянальнага вызваленчага паўстання 1831 года. Пасля ліхалеццяў канца 18 стагоддзя і далучэння Беларусі да расійскай імперыі бернардзінскі манастыр у Мазыры быў закрыты, а храм канфіскаваны. Хаця мазырскія бернардзінцы у паўстанні не ўдзельнічалі. У карпусах манастыра размясціліся розныя канторы мазырскага павета і бальніца. На працягу 30 гадоў сабор неаднаразова гарэў, прыйшоў у заняпад і пачаў руйнавацца. Яго хацелі нават разабраць. Але, на шчасце, на гэта не хапіла сродкаў. А потым было паўстанне пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага і было асабістае распараджэнне Аляксандра II, каб храм, які знаходзіўся ў вельмі дрэнным становішчы, быў перададзены праваслаўнай царкве. Знаходзячыся пад аховай архістраціга нябеснага воінства, Мазырскі сабор святого архангела Михаіла пазбегнуў лёсу разбораных святыняў. Яму быў нададзены статус кафедральнага сабора. Але ж наперадзе было 20 стагоддзе. Наперадзе былі самыя чорныя старонкі ў гісторыі мазырскага храма. У яго была свая чаша смутку. Яго чакала больш жудаснае выпрабаванне. Святому прыстанку, дзе стагоддзямі прасілі літасці і славілі усяміласцівага стваральніка, было наканавана стаць месцам пакутніцтва многіх сотняў бязвінных людзей. Сабор быў пераўтвораны ў турму Народнага камісарыяту ўнутраных спраў Палескай вобласці, цэнтрам якой быў Мазыр. З 1937 года і да пачатку вайны тут знаходзілася абласная, а потым акруговая турма. За тоўстымі сценамі тройкі вяліся допыты і выносіліся хуткія прыгаворы. 7000 вязняў прайшло праз турму, больш за 2000 былі расстраляны. У прасторных падвальных памяшканнях захавалася мноства чалавечых астанкаў. Аднак пакуль няма дастатковых доказаў, каб адназначна сцвярджаць, што гэта астанкі ахвяр палітычных рэпрэсій. Ужо зараз усе астанкі перададзены пахаванню па хрысціянскім звычай. Ператварыліся і падвальныя памяшканні. Цяпер яны больш падобныя на музейныя, як у храмах Кіева і Санкт-Петербурга. У знак пакаяння і настаўлення нашчадкам у крыпце свята-міхайлаўскага сабора на месцы пакутніцтва тысяч людзей створана капліца у гонар навапакутнікаў і спавядальнікаў у зямлі палескай заззяўшых. Амаль 2 дзясяткі іх у розны час верай і праўдай служылі праваслаўнай царкве свайму народу. Адныя, як Кірыла Тураўскі і епіскап Іаан Рыльскі, кананізаваныя, іншых яшчэ чакае гэты ганаровы лёс. Таму і ствараецца тут першы на Беларусі каваны іканастас, які будзе ўпрыгожваннем крыпты храма. Ёсць тут і першы на Беларусі епархіяльны музей, і цікавы ён не толькі для вернікаў, але для ўсіх, хто хоча лепш ведаць гісторыю сваёй краіны. Тут сабрана калекцыя рэдкіх экспанатаў, што маюць непасрэдныя адносіны да гісторыі праваслаўя на Палессі. Ад відовішча зверху займае дух. Магутныя вежы, лускаватыя, як спіна дракона, дахі, велічныя завіткі барокавых франтонаў. А ўнізе, недасяжнай страшнай глыбіні, блытаніна вузкіх двароў, лабірынт пераходаў, дахі, муры, і ўвесь горад, як на далоні. І далёка-далёка віецца сіняя Прыпяць. Горад старадаўніх храмаў і высокіх узгоркаў, крутых берагоў і доўгіх мастоў, рэдкіх музеяў, брукаваных маставых і чарапічных дахаў, ажурных арах і ціхіх дворак. Гэта Мазыр.
сапраўдная жамчужына ў кароне палескага краю.